Надзвычайнае здарэнне ў гомельскай школе нумар 37. Адразу ў некалькіх навучэнцаў установы выявілі прыкметы харчовага атручвання. Першыя скаргі на самаадчуванне паступілі ад дзяцей напярэдадні ноччу. Трое з іх экстрана звярнуліся за дапамогай да медыкаў. Дыягназ – востры гастраэнтэрыт. Двое навучэнцаў шпіталізаваны ў стане сярэдняй цяжкасці. Адзін школьнік лечыцца амбулаторна. При праведзенні эпідэміялагічнага расследавання ўстаноўлена, што яшчэ ў 15 дзяцей ёсць сімптомы кішэчнай інфекцыі. Школа працуе ў штатным рэжыме. Дакладную прычыну недамагання ў вучняў спецыялісты высветляць у хуткім часе. Проводится эпидемиологическое расследование, лабораторные исследования, обследование персонала, исследование пищевых продуктов, как на вирусные инфекции, так и на бактериальные инфекции. И какие-то выводы уже можно будет сделать после получения результатов лабораторных исследований.